Вітаю, як ваші справи? Спадзяюся, што у вас усё добра. Ведаеце, я зараз записываю гэта відэо і нават паверыць не магу у дзве такія вось сітуацыі, што яны вось рэальна зараз ёсць у маім жыцці. Першае, што я записываю гэта відэо, бо я вельмі доўга собиралася просто выйсці на прастору Ютуба, а другое тое, што я вярнулася да гісторыі. Яшчэ прыкладна у 10 класе, калі я хадзіла да рэпетытара, я зараклася, што я больш ніколі не буду займацца гісторыяй. І на гэта ўплывала тое, што калі я хадзіла на рэпетытарства, рэпетытар убачыла, што я некую тэму там не вывучыла, і калі я ёй не адказала на пытанне, што такое асіміляцыя, яна мяне давяла да слёз. Тады я просто вырашыла для сябе, што на рэпетытараў і на ўсё, што звязана з гісторыяй, я ставлю вялікі крыж. Так прыйшло ЦТ, я неяк там тыкала на прыкладна 10 на 60 балаў і забыла, поступила і забыла. І калі ўжо я прыйшла на першы курс, і калі я ўбачыла ў гародні, што вось тут ёсць тыя славутасці, которые я калісьці бачыла ў кнігах, на тэлебачанні, в інтэрнэце, і я магу да іх дакрануцца, вось да гэтых будынкаў, да нейкіх рэчаў, пра которые я толькі мроіла, якія мне толькі маглі сніцца. Нейкі мне тады загарэўся аганёк унутры, і я пачала вывучаць гісторыю. І самае цікавае, што я не ўсёй Беларусі пачала гісторыю вывучаць, а менавіта гародні. І калі вось на першым курсе, на другім семестры вось у нас ужо пачала выкладацца гэта гісторыя, я просто усіх магчымых, немагчымых, мне здаецца, выкладчыкаў пачала просто тираніць, спытваць, што дапамажыце мне вывучыць гэту гісторыю гародні, з чаго пачаць, якія кнігі, што ёсць такога, што не можа даць інтэрнэт. Канешне, дзякуем вялікі, яны накіроўвалі, давалі гэтыя веды, але калі я на другім курсе вырашыла для сябе, што я хачу быць такім вузканакіраваным спецыялістам, то мне па сваёй спецыялізацыі гісторыя нейк адышла, на жаль, у бок. Але напрыклад, на трэцім курсе я пачала сустракацца з адным хлопцам, і я памятаю, у нас была такая сістэма на парах, што ты можаш там прапусціць адну ці две пары, і табе за гэта нічога страшнага не будзе. Так і я прапусціла адну з гэтых пар, і я з'ехала з сваім хлопцам у падарожжа. І ведаеце, вось гэта падарожжа, якое было 6 лютага 2018 ці 2019 года, прабачце, я ўжо не памятаю. Яно і паклала на тое, што з'явілася госцічка ў Інстаграм. І кожнаму з вас просто дзякую вялікі за тое, што вы на мяне падпісаны, за тое, што вы глядзіце мне заўсёды аддаеце адваротную супесь, і гэта просто рэальна супер. Дзякуй вялікі. І, дарэчы, калі я ўжо просто выпусцілася з універсітэта, я зразумела, што я не магу без гісторыі. Я паступіла ў магістратуру, але я ўжо там узяла такі накірунак, як усеагульная гісторыя, усяго свету я вывучаю. І зараз па гэтым таксама пішу магістарскую, якую хутка буду ўжо абараняць. І, дарэчы, я вырашыла ўжо з гісторыяй у некаторай ступені ўжо звязаць свой лёс. І так у вас я на мінулым тыдні просто ўсіх збянтэжыла навіной, што я рыхтуюся да іспыта. Кожны з вас не пісаў, што я, напэўна, кудысьці з'язджаю, нешта ўлезла дрэннае, але не. Я рыхтавалася да іспыта, які быў звязаны з тым, што я хацела стаць экскурсаводам. І я ім стала са сваім хлопцам. Калі што, далейшым я яго буду называць містыфікацыя, так што не пужайцеся. І, дарэчы, што з сабой уяўляе вось гэты іспыт? Іспыт ён дзеліцца на дзве часткі. Першае гэта камп'ютарнае тэсціраванне. Менавіта
Што гэта значыць? У цябе ёсць на камп'ютары 70 пытанняў, ты іх усе рашаеш. І вось так, калі мы здавалі гэта камп'ютарнае тэсціраванне, мой хлопец набраў 85%, я набрала 80%. А другая частка – гэта абарона маршрута. Менавіта загадзя ты распрацоўваеш план сваёй экскурсіі, адсылаеш у камісію, камісія яго разглядае, і, дарэчы, калі ў цябе ўсё добра, яна тебе зацвярджае, калі ты яшчэ можаш абараніцца, то ты і атрымліваеш ліцэнзію і свой бэйджак, які ты доўга-доўга чакаў. Дарэчы, у мяне, у нас, у абоіх гэта быў такі вельмі цяжкі перыяд, бо я ведаю шмат людзей, которые рыхтуюцца да гэтага іспыта месяцамі, на такія вялікія, трэніруюцца на такія вялікія адлегласці, але у нас усё гэта адбылося за тыдзень менавіта. Вось у нас 21 кастрычніка быў іспыт, і мы за тыдзень да гэтага паехалі падаваць дакументы. Мы, канешне, спадзяваліся, што гэта будзе прыкладна ў лістападзе, але нас паставілі 21 кастрычніка, бо мы гродзенскія, і навошта нам ехаць 4 лістапада ў Брэст. І вось, дарэчы, калі мы даведаліся, на наступны дзень, гэта ўжо была пятніца, мы паехалі браць кнігі для падрыхтоўкі, у суботу мы паехалі ў падарожжа, у нядзелю таксама былі нейкія справы, і мы пачалі рыхтавацца толькі ў панядзелак. І каб вы разумелі, калі я ўбачыла гэту метадычку на 530 старонак, мне стало страшна. Але я 3 ночы не спала, 3 дні была ў такой прастрацыі, я не ведала, што рабіць, я не ведала, дзе я, бо вось гэтыя веды з гэтай метадычкі поўнасцю вось завалодалі маімі мазгамі. Канешне, майму хлопцу было лягчэй гэта ўсё пераносіць, бо ён плоў з гэтага ведаў, а мне прыходзілася шмат чаго даведвацца ізноўку. І вось, дарэчы, калі ўжо прыйшоў апошні дзень падрыхтоўкі, ўсю ноч не спала, мне здавалася, што я нічога не ведаю, але тут я себе узгадала ў тыя часы, калі я яшчэ вучылася ва ўніверсітэце, такі была студэнтам, і я заўсёды, мне перад іспытам заўсёды была некая каша ў галаве, я не разумела, што са мной адбываецца, але я ведала, што калі я прыйду, я заўсёды нешта напішу. Так і ў гэты раз. Я прыйшла ў гэты дзень 21 кастрычніка і проста выдала нейкі вынік. Вось выдала яго на 80%. І, дарэчы, калі ў нас ўжо наступіў другая частка іспыту, гэта абарона, тут выйшла да нас камісія, кажа, вы не тэставаныя. Мы аж спужаліся, у чым праблема? Нам сказалі, што мы нешта там неправільна оформілі, і прыкладна сказалі яшчэ, што вы потым будзеце абараняцца, але мы спыталі, а ёсць ли хтосьці яшчэ такі самы, пагародні, хто абараняецца? Сказалі так, мы неяк там зразумелі, што у нас усіх, хто абараняўся пагародні, быў адзін матэрыял, менавіта ўжо зацверджаны, мы пад нему рыхтаваліся. Калі ўсе ўжо былі, будзем так казаць, знаёмыя з гэтай сістэмай, яны ўсе ішлі ўжо па аднаму зацверджанаму матэрыялу, то мы вырашылі свой індывідуальны маршрут распрацаваць. Але ён не пайшоў, таму мы вырашылі пайсці ў гэты жа дзень крышачку змяніць нашу сістэму. І мы пайшлі ўжо па зацверджанаму маршруту, таму мы за апошнія 30 хвілін вывучылі ўсё, што толькі можна, і ўсё, што толькі нельга. Містыфікацыя добра здалася, гэта я толькі дрэнна ў першы раз здалася, бо у мяне здарылася паніка, я ледзь не страціла прытомнасць, бо калі я прыйшла, мяне камісія спытала пра Люблінскую унію, бо яны не разумелі, як не гісторык, для них я не гісторык, можа быць экскурсаводам. І тут яны, калі яны задалі мне гэта пытанне пра Люблінскую унію, яны, канешне, мяне гэтым падбілі, але я ім усё адказала. І, дарэчы, калі яны мне далей пачалі, сказалі, расказвай пра гародню падчас Рэчы Паспалітай,
Гэта мяне неяк так збянтэжыла і не змагла сабрацца. Я сказала, що я здавацца не буду. До свидания. Все, развітваемся. І там я ўжо, мои ўсе дрэнныя зрывы са мной сталіся. Але камісія і містыфікацыя не падбеглі да мяне, пачалі ўпрошваць, яны пачалі мне дапамагаць справіцца вось з гэтымі нервамі. Я просто вельмі ўдзячна камісіі, якая сядзела ў той момант. Я вельмі ўдзячна містыфікацыі, яны дапамаглі мне сабрацца, бо, ведаеце, са мной упершыню здарылася такая вось панічная атака. Я ніколі нікому не хочу такого пажадаць. Нават ворогу не хочу такого пажадаць. Гэта вельмі страшна, калі ты нічога вось тут не разумееш, у цябе вялікі трасунчык, і табе просто хочацца збегчы, ператварыцца ў нейкую малекулу, атом, усё ж толькі магчыма, але не ісці ў гэты кабінет. І, дарэчы, я сабралася, я ўсё адказала, і калі я ўжо падышла моя чарга рабіць вынікі, менавіта камісія падводзіла вынікі, за мяне прагаласавалі 5-6. І той чалавек, які за мяне прагаласаваў, ён сказаў, што за тое, што так себе павяла наконт Люблінскай уніі, што ты далей не вытрымала вось гэта, то есть ты неплаўна не перайшла да экскурсіі, каб нам распавесці, я за цябе галасаваць не буду. Я такая, добра, галоўнае, што за мяне прагаласавалі 5 чалавек. Дарэчы, я хочу сказаць кожнаму, хто мяне падтрымліваў у тую для мяне такая страшную гадзіну. Вялікі дзякуй, вялікі, што вы ў мяне паверылі, што не далі мне здацца. Вы дапамаглі мне, ведаеце, вось тую праблему з гісторыяй, за которой я не хацела яе вывучаць, вось нейкі яшчэ з ёй звязаны перфекцыянізм, менавіта вось да гэтай навукі пра мінулае яго падавіць, гэта проста неверагодна. Вы мяне змянілі, я кожнаму з вас удзячна. Я вельмі таксама удзячна ўсім, хто нават не ведаючы, які я здаю іспыт, вы ўсе пісалі мне словы падтрымкі, што ўсё будзе добра. І я хочу сказаць вялікі дзякуй містыфікацыі, ты супер. І ведаеце, даражэнькія турысты, калі вы зараз глядзіце гэта відэо і хочаце пазнаёміцца з гародняй, даведацца пра яе ўсе самыя такія неверагодныя цікавосткі, то я буду усім проста рада паказаць гародню такую, як бачу яе я. І калі у вас ёсць час, жаданне, усіх запрашаю сюды. Інстаграм вы мой ведаеце, ці пішыце сюды дзесьці. Я ўсім буду проста вельмі рада. Так што, да сустрэчы!